Чэмпіёнская гонка набліжаецца да апагея, а таму кожны з гульнявых дзён Беларусьбанк вышэйшай лігі атрымлівае статус ледзьве невырашальнага. Каб запэўніцца ў гэтым, заўзятарам варта завітаць на стадыён, ды на ўласным вопыце адчуць напружанне эмоцыі ды драйв, што акаляюць двубоі. Мы ж падкажам найбольш гарачыя кропкі, што ўзнікнуць у бліжэйшыя дні на нашай футбольнай мапе. Калі не ўлічваць тэхнічную перамогу над мінскім «Тарпеда» тыдзень таму, з-за адмовы аўтазаводцаў ад працягу спаборніцтва каманды не выходзілі на поле, дык 4 туры запар фіналісты Кубка Беларусі не могуць перамагчы. З-за гэтага каманда Сергея Ясінскага рызыкуе развітацца з месцам у топ-10 і ўжо мае адмоўную розніцу забітых і прапушчаных. Праблема ў тым, што стварыць нешта небяспечнае на чужой палове, а пасля скарыстацца шансам футбалісты з поўначы не могуць. Усяго адзін трапны стрэл за месяц. Акрамя таго, на родным полі 3 сустрэчы запар Віцебск не ведае поспеху. Хаця эмоцыі, якімі заўзятары зараджаюць спартсмену, вінны былі падпітваць гаспадароў для пазітыўных зыходаў з Мінскам альбо гарадзей. З іншага боку, Нёман таксама не майстар дамагацца трыумфам у гасцях. Мінулым разам каманда Ігора Кавалевіча атрымала ў Салігорску ажно 6 мячоў. Тым самым давяла агульную колькасць сустрэч без перамог ажно да 4 двубояў і стала суседкай Віцебска па турнірнай табліцы. Адзначым, што больш за гарадзенцаў у топ-10 не прапускаў ніхто. Таксама дадамо, што з 5 апошніх сустрэч каманд у чэмпіянаце Віцебск не саступаў ажно ў 4. Пры гэтым год таму на родным полі зняславіў суперніка з лікам 5-1. То была самая буйная вікторыя прадстаўнікоў поўначы над заходнікамі за ўвесь час двубояў на элітным узроўні. Яшчэ адно супрацьстаянне суседзяў па турнірнай табліцы. І калі ўшчыльную да топ-5 Жодзіна бачыць звыкла, то наяўнасць там гарадзей здзіўляе. Бо даволі эканомная каманда, нават без капітана Лебедзева і пасля змены галоўнага трэнера, працягвае знішчаць тытулаваных канкурэнтаў. Тыдзень таму калекцыю трафеяў следам за Віцебскам цукровыя дадалі мінскае «Дынама». Больш за тое, упершыню пры камандаванні Алега Радушкі адзначыліся тройчы. Фактар адметны, бо дзякуючы розніцы калектыў выйшаў плюс па забітых і прапушчаных. Акрамя таго, вікторыя павінна была станавіцца другой сухой запар, але на 71-й хвіліне цукровыя прапусцілі трапны стрэл Ядчанкі. Жодзіна наадварот, пікіруе. На мінулым тыдні 4-й тур запар «Тарпеда» пакінула поле без перамогі. За гэты час падначаленыя Вадзіма Скрыпчанкі адзначыліся ўсяго тройчы, а вось прапусцілі ажно 11 мячоў. Зразумела, кадравы крызіс негатыўна адбіваецца на чорна-белых. Аднак 3 паразы запар у гасцях з розніцаю 2 мячы мінімум наштурхваюць на думкі пра пэўны гасцявы комплекс аўтазаводцаў. На шчасце, чарговы тур «Тарпеда» праводзіць дома, ды яшчэ супраць каманды, якой увесну жодзінцы забілі 3 мячы без атрымання адказу. Цікава, што ўвогуле на мясцовым стадыёне толькі ў адной з усіх сустрэч гэтых каманд на ўзроўні элітнага першынства было забіта менш за 4 мячы. Пры гэтым ні разу на пляцоўцы ў Жодзіна не было зафіксавана нічыйнага выніку. З 28 супрацьстаянняў у нацыянальным першынстве Мазыр дамогся поспеху толькі тройчы. Што цікава, адзін раз нават на полі суперніка. Хай сабе адбылося гэта ў 2000 годзе. Калі ж казаць пра сенсацыю імя Мазыра ў найвейшай гісторыі, то трэба вярнуцца ў 2016, калі палешукі зацягнулі чэмпіёну мясцовую багну 2-1. Аналагічны лік на тым жа стадыёне юнацтва быў зафіксаваны і ў першым крузе. Вось толькі верх узялі ўжо падначалены Аляксея Багі. Тым не менш адзначым, што Славія здолела прабіць самую надзейную абарону першынства, што сёння пасля 16 сустрэч мае ў пасіве ўсяго толькі 7 хібаў. Мазыр увогуле прыкметны сваёй атакай. За апошнія 8 тураў каманда Міхала Марціновіча не здолела засмуціць толькі Шахцёр. З іншага боку, больш мяча за матч Славія не праводзіць ужо 4 туры запар. Батэ ж наадварот, за тыя ж 4 тыдні засмуціў апанента ажно 13 разоў. Дадамо, што Батэ на сваім полі мае зараз серыю 7 перамог запар і хваліцца выніковасцю ажно 18 мячоў.